Информацыйная карціна дня сённяшняга ў рэпартажах нашых карэспандэнтаў у эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас! Да 95-годдзя з дня нараджэння класіка лаўрэатаў абласной літаратурнай прэміі імя Владзіміра Караткевіча ўзнагародзілі ў Віцебску. У рытме пластычнага мастацтва стартаваў міжнародны фестываль сучаснай харэаграфіі АФМС. Падрыхтоўка да свята, маштабны навагодні кірмаш каляды над Дзвіной упершыню арганізуюць у Віцебску. Як прыцягнуць моладзь у сельскую гаспадарку і якія меры дапамогуць замацаваць кадры на сяле? Гэтыя пытанні сталі ключавымі падчас сустрэчы старшыні Віцебскага аблвыканкама Александра Суботіна, памочніка прэзідэнта Беларусі, інспектара па вобласці Владзіміра Юргевіча і першага намесніка кіраўніка рэгіёна Сергея Ляўковіча са спецыялістамі сельскагаспадарчай галіны. Яна ладзілася на базе Віцебскага мясакамбіната ў рамках форуму маладых работнікаў АПК рэгіёна і сабрала пачынаючых заатэхнікаў, ветурачоў, аграномаў і інжынераў. Размова ішла і пра тое, як папулярызаваць працу аграрыяў і ўдасканаліць галіну. Александр Суботін падкрэсліў, галоўная задача форуму – умацаваць кадравы патэнцыял Віцебшчыны ў аграпрамысловым комплексе. Гэта перш за ўсё маладыя спецыялісты. Кіраўнік вобласці таксама адзначыў, што сёння трэба зрабіць усё, каб яны заставаліся працаваць у сельскай гаспадарцы, набіраліся вопыту і укаранялі новыя ідэі. Данный форум очень важен для сегодняшней современной молодежи, так как мы можем обсудить текущие вопросы, которые возникают у молодых специалистов, и также послушать более взрослых и опытных сотрудников и уважаемых людей. Мне очень интересно узнать все-таки, какими еще навыками, кроме профильных, важно обладать специалистом молодым на сегодняшний день. Сегодня хотелось бы узнать, как руководство области видит роль молодежи в формировании нового лица сельского хозяйства к 2030 году. По личному опыту могу сказать то, что выделяют достаточно усилий, чтобы молодой специалист пришел, ни в чем не нуждался и сразу приступал к работе и работал во благо своей страны. Сёння ўлады робяць усё, каб дапамагчы амбіцыйным працаўнікам сяла. Для замацавання маладых спецыялістаў будуецца арэнднае жыллё, павышаецца заработная плата. У рамках форуму маладых работнікаў АПК у паўночным рэгіёне ладзяцца круглыя сталы і дыялогавыя пляцоўкі. Моладзь наведвае перадавыя сельгаспрадпрыемствы і знаёміцца з сацыяльнай інфраструктурай сельскіх населеных пунктаў Прыдзвінскага краю. Подзвіг, які не сцерці. Больш за 100 раней няўлічаных воінскіх пахаванняў сёлета знайшлі на Віцебшчыне. Пра гэта стала вядома на абласным семінары, дзе абмеркавалі пытанні ўвекавечання і захоўвання памяці загінуўшых абаронцаў айчыны і ахвяр вайны. Пошукавыя работы праводзіў 52-гі асобны спецыялізаваны пошукавы батальён Узброеных сіл Беларусі сумесна з прадстаўнікамі мясцовых органаў улады, грамадскіх арганізацый і пошукавымі атрадамі. У паўночным рэгіёне знойдзены астанкі 900 загінуўшых, сярод якіх салдаты рабоча-сялянскай чырвонай арміі, партызаны і падпольшчыкі, а таксама ваеннаслужачыя рускай імператарскай арміі часоў Першай сусветнай вайны. Імёны некаторых з іх удалося ўстанавіць. Гэта накірунак застаецца адным з прыярытэтных для правядзення далейшай даследчай работы пошукаўцаў. Нужно поднимать погибших там, где места, где ходят трактора, где строят дома. Их надо увековечивать на памятниках. И самое главное, не просто перенести, а установить имена. Потому что родственники приезжают и хотят знать, где могила их родного человека. Можно говорить, что большая часть будет увековечена только тогда, когда будут проработаны все населенные пункты Витебской области. Не только те, которые сегодня, а те, которые числились на довоенных картах. На территории Витебского района находится 125 захоронений погибших в ходе войн. 121 относится к периоду Великой Отечественной войны. Захороненными числится 66 тысяч погибших защитников Отечества и жертв войн. То есть это очень большое количество. Это фактически 2 современных витебских района захоронены на нашей территории. Ежегодно проходят полевые поисковые работы. Вот только за период 2025 года найдено 230 останков.
У Віцебскай вобласці праводзіцца маштабная работа па захаванні і ўвекавечанні памяці тых, хто аддаў сваё жыццё за мірнае неба. Сёння ў паўночным рэгіёне на дзяржаўным уліку больш за 1500 воінскіх пахаванняў і пахаванняў ахвяр вайны. Штогод іх колькасць павялічваецца. Класік зямлі пад белымі крыламі. Сёння спаўняецца 95 гадоў з дня нараджэння паэта, празаіка і драматурга Владзіміра Караткевіча. Прыхільнікі яго творчасці, літаратары і грамадскія актывісты сабраліся каля помніка славутаму земляку ў Віцебску. Падзяліліся ўспамінамі, узгадалі паэтычныя радкі Владзіміра Сямёновіча і падкрэслілі значнасць яго асобы для літаратурнай грамадскасці не толькі Беларусі, а і ўсяго свету. Творчасць Владзіміра Караткевіча, майстра дэтэктыўнага жанру, і сёння натхняе людзей розных узростаў. Праз дзесяцігоддзі яго творы не губляюць сваёй актуальнасці. Там праходзіў твой шлях, дзе гучалі сівыя легенды, дзе мінулых стагоддзяў ажывалі старонкі застылыя, і спрадвечны той скарб, пакуль мова жывая, нятленны. Интерес к литературе не ослабевает, всегда пользуется спросом и востребовано у наших посетителей. И библиотеки ведут активную работу для того, чтобы популяризировать творчество Владимира Семеновича. Организуются мероприятия, выставки литературы, проводятся разнообразные творческие, активные мероприятия. Его творчество является примером того, как нужно писать, как нужно передавать свою любовь к Отечеству и как нужно владеть мастерством, чтобы суметь изобразить таких героев литературных, которые вошли бы в память и жили вечно. Быў, ёсць, буду. У гонар Владзіміра Караткевіча названыя вуліцы ў Віцебску і Оршы. У родным горадзе створаны музей класіка беларускай літаратуры. Яго імя носіць сярэдняя школа. Лаўрэатаў абласной літаратурнай прэміі імя Владзіміра Караткевіча ўзнагародзілі ў Віцебску. Пераможцаў вызначылі ў некалькіх намінацыях: паэзія, проза і прапаганда жыцця і творчасці класіка беларускай літаратуры. Адзначылі творчыя дасягненні Інны Саламахі. Лепшым стаў яе зборнік вершаў «Лістаслоўе», які выйшаў пад псеўданімам Інна Мароз. Сярод празаікаў вылучылі Анатоля Бруцкага з кнігай гістарычных аповесцяў і нарысаў «Аксельбанты фельдмаршала Гуркі». Лаўрэатам абласной прэміі стаў таксама калектыў беларускага тэатра «Лялька» за пастаноўку «Кацёл з каменьчыкамі». Безумоўна, для мяне гэта таксама вельмі шчырыя, хвалюючыя пачуцці, яны мяне перапаўняюць. І да апошняга моманту для мяне гэта была нечаканасць. Кніга «Лістаслоўе» адкрывае тыя мае старонкі таямнічых пачуццяў да ўсяго таго, што мяне акружае, і перш за ўсё гэта людзі. Людзі, якія сустракаліся мне на маім шляху. Гэта моя сям'я, мае блізкія. І там закранаюцца менавіта вось гэтыя шчымлівыя каштоўнасці і пачуцці жыцця жанчыны. Зараз з'явіліся спісы поўных георгіевскіх кавалераў. Я вам скажу, такія лёсы драматычныя наших людей, наших земляков. И гэтыя люди у нас невядомыя. Я собрал где-то 10-37 полных георгиевских кавалеров. И они есть амаль во всех районах. Просто это целина для наших читачов, вот гэтыя материалы. Абласная літаратурная прэмія імя Владзіміра Караткевіча была зацверджана Віцебскім абласным выканаўчым камітэтам у 2000 годзе. Яна прысуджаецца пісьменнікам, дзеячам мастацтва і установам культуры. Сёлета ўзнагароджанне лаўрэатаў прайшло ў рамках святкавання 20-годдзя з дня ўтварэння Віцебскага абласнога аддзялення грамадскага аб'яднання «Саюз пісьменнікаў Беларусі». У рытме пластычнага мастацтва міжнародны фестываль сучаснай харэаграфіі АФМС стартаваў у горадзе на Дзвіне. Сёлета пакараць віцебскую сцэну будуць больш за 100 удзельнікаў. Насычаную праграму форуму адкрылі майстар-класы членаў міжнароднага журы з Іспаніі і Італіі. У фармаце танцавальнай імправізацыі яны падзяліліся сваім вопытам з канкурсантамі і навучылі іх працаваць з прасторай, развіваць пластыку, выразнасць жэстаў і рухаў. Мы
пропускаем волны через свое тело, делаем разные движения, учимся релаксу. Я считаю, что это очень важно для танцора — осознавать себя в пространстве, владеть своим телом. Мы должны чувствовать свое тело, не стесняться того, что мы делаем. Мы должны чувствовать и передавать свои эмоции через тело. Это очень круто и правда здорово, что мы знакомимся как бы поближе с самими жюри, которые нас будут оценивать потом. Майстар-классы, лекции, выставы, балетные спектакли, фестывальная программа надзвычай насычаная. У гэтай хвіліны ў канцэртнай зале Віцебску урачыстае адкрыццё танцавальнага форуму з прэзентацыяй удзельнікаў рэспубліканскага конкурсу сучаснай харэаграфіі. Дарэчы, у такім фармаце ён праводзіцца ў апошні раз. З наступнага года стане выключна міжнародным. Рэпартаж з адкрыцця АФМС глядзіце ў наступных выпусках нашых навін. Да нас едзе «Рэвізор». На вялікай сцэне Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа гастролі Архангельскага тэатра драмы імя Михаила Ломоносова. Расійскія артысты з горада на паўночнай Двіне пакажуць віцебскім гледачам 3 камедыі і старадаўнюю казку. Прадставіць спектакль «Ханума». Гэта музычная камедыя з непаўторным грузінскім каларытам пра каханне, вяселле і саперніцтва дзвюх сваццяў. Адкрывае гастрольную праграму адвечная класіка «Рэвізор» Гоголя. У версіі Архангельскага тэатра гэта спроба аднавіць справядлівасць у галерэі чалавечых заганаў і пакут. Касцюмы, дэкарацыі, прапанаваныя акалічнасці п'есы з 19 стагоддзя. Акцёрскае існаванне, праўдзівая сучаснасць. Мы в Витебске, и это здорово. Привезли спектакли мы такие, которые, наверное, их всех объединяет то, что они очень любимы зрителями. Так как театр наш гастролирует довольно часто, и я часто выезжаю на гастроли, у меня есть свой метод знакомства с городом, старые районы, с старыми домиками. Очень мне все это интересно посмотреть. У гастрольнай афішы таксама камедыя на 2 дзеі «Скупы» або «Школа Маны» па п'есе Жана Батыста Мальера. Пастаноўка дапаможа скінуць фінансавую сур'ёзнасць і паглядзець на грошы з гумарам, абяцаюць аўтары. Для дзяцей архангельскія артысты прывезлі старадаўнюю казку «Чорная курыца» або «Падземныя жыхары». Быць пільнымі і уважлівымі ў рамках рэспубліканскай прафілактычнай акцыі «Тыдзень кібербяспекі» ў Віцебску правялі урок для пажылых людзей. Праваахоўнікі расказалі, за каго могуць выдаваць сябе махляры, якія схемы падману яны выкарыстоўваюць часцей за ўсё, і як можна абараніць сябе ад кіберзлачынцаў. А таксама нагадалі людзям залатога ўзросту прытрымлівацца правіла нулявога даверу. Пакуль не праверу, нікому не давяраю. Эта тема на сегодняшний день очень злободневная. Несмотря на то, что сейчас об этом говорят везде и всюду, но люди пожилого возраста, они очень доверчивы. Им кажется, что если они вдруг отзовутся на какой-то призыв, там, помочь, поддержать, это будет правильно. Поэтому, конечно, нужно в эти моменты немножко эмоции свои усмирять и включать, так скажем, здравый рассудок, логику и обращаться действительно в компетентные органы, чтобы не стать жертвами этих мошеннических операций. Это не один случай, не 2 и не 3, к сожалению, с пожилыми людьми. Я верю в наших людей и в учеников. И создадут, что-то придумают новое, пускай мошенники что-то придумывают, а наши 100 идей придумают для того, чтобы было противоядие этому. На территории города Витебска и Витебской области проходит республиканская профилактическая акция «Неделя кибербезопасности». Сотрудники органов внутренних дел в рамках акции проводят выступления в учебных, в трудовых коллективах, а также не оставляют без внимания и пожилых, одиноко проживающих граждан. Чтобы не стать жертвой мошенников, напоминаем, ни в коем случае не передавайте коды из СМС-сообщений, реквизиты своих платежных банковских карт. Не устанавливайте приложение удаленного доступа, не переходите по неизвестным ссылкам. С пачатку года ў паўночным рэгіёне зарэгістравана больш за 1700 кіберзлачынстваў. Агульны ўрон склаў звыш 6 мільёнаў рублёў. Рэспубліканская прафілактычная акцыя «Тыдзень кібербяспекі» накіраваная на павышэнне дасведчанасці пра новыя схемы махлярства і фарміраванне культуры бяспечных паводзін у інтэрнэце.
Віцебскія мытнікі спынілі спробу незаконнага ўвоза ў Беларусь камерцыйнай партыі тавару. На беларуска-расійскім участку мяжы на аўтадарозе Лёзна-Віцебск спынілі грузавы аўтамабіль, у якім грамадзянін нашай краіны, вадзіцель арганізацыі, вёз звыш тонны адзення, абутку і аксесуараў. Пры гэтым з дакументамі на груз узніклі праблемы. Представленные для таможенного контроля водителям документы на 11 тысяч единиц различных товаров являлись недействительными. Стоимость незаконно перемещаемого товара составила 320 тысяч белорусских рублей. В Витебской таможне в отношении водителя и юридического лица начаты административные процессы. Санкцыя артыкула прадугледжвае ў дачыненні да вадзіцеля накладанне штрафу да 30 базавых велічынь, да арганізацыі да 50% ад кошту прадмета адміністрацыйнага правапарушэння. Маштабны навагодні кірмаш «Каляды над Дзвіной» упершыню арганізуюць у Віцебску. Ён размесціцца на плошчы Перамогі каля галоўнай навагодняй ёлкі паўночнага рэгіёна. Тут завяршаюць устаноўку спецыяльных домікаў, дзе размесцяцца гандлёвыя кропкі і аб'екты грамадскага харчавання. Побач пакінулі месца для комплексу атракцыёнаў і пункта пракату. Сярод прыемных сюрпрызаў для гараджан венская карусель і каток са штучным пакрыццём плошчай 60 квадратных метраў. Начало ярмарки планируется 5 либо 6 декабря 2025 года и по 18 января 2026 года. Помимо установленных 30 ярмарочных домиков, в которых также будут оказываться услуги по общественному питанию, на площади Победы будет дополнительно установлено 6 фудтраков. Напярэдадні завяршыліся работы па стварэнні святочнага ўбрання галоўнай навагодняй прыгажуні Віцебскай вобласці вышынёй у 34 метры. Замест звыклых шароў і цацак яе ўпрыгожвае святлодыёдная стужка, на якой можна ўбачыць дзяржаўную сімволіку Беларусі і слова віншаванняў. На верхавіне ззяе абноўленая зорка. Сёлета ў канструкцыі выкарысталі звыш 160 жывых ёлак. Как правило, мы всегда работаем с Личанским и Сурожским лесничеством. Именно они нам обеспечивают новогодние красавицы. Значит, на специально отведенных деляночках мы выпиливаем с особой тщательностью, смотрим за тем, чтобы они были красивые. Для лесного хозяйства никакого урона не составляет то, что мы выпиливаем новогодние елочки, потому что ежегодно на разных делянках и разных лесничеств мы выполняем данный вид работ. Установлены 44 панно со светодиодными экранами, на которых будет транслироваться поздравления с Новым годом и Рождеством. Были около 70 гирлянд длиной 35 метров. Побач з зялёнай прыгажуняй установяць светлавыя фігуры ў выглядзе ратушы, сняжынкі і канькоў, а таксама тэматычныя фотазоны. Усе работы плануюць завяршыць да 12 снежня. Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. Пераможцы адкрытага чэмпіянату Віцебскай вобласці па скачках на батуце будуць абараняць гонар паўночнага рэгіёна на міжнародных спаборніцтвах на прызы заслужанага майстра спорту Беларусі Таццяны Пятрэні. Абласны турнір сабраў у горадзе над Дзвіной больш за 40 спартсменаў. Гэта выхаванцы спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы алімпійскага рэзерву нумар 1. Спартсмены выступаюць толькі па праграме кандыдатаў у майстры і майстроў спорту. Спецыялісты адзначаюць высокі ўзровень конкуренции за место у составе сборной Прыдзьвінскага краю. Конкуренция у нас будет как и у юношей, так и у девушек. У всех достаточно сложные программы. Все готовы бороться за самые высокие места и как здесь, так и на международных соревнованиях. У нас был довольно большой период между первыми и последними соревнованиями и этими. Поэтому у нас было время наработать новые комбинации, улучшить качество прыжков и поднять высоту. Міжнародныя спаборніцтвы па скачках на батуце на прызы заслужанага майстра спорту Рэспублікі Беларусь Таццяны Пятрэні сёлета пройдуць у Магілёве з 8 па 12 снежня. Турнір будзе ладзіцца ў 4 узроставых групах. У складзе зборнай Віцебскай вобласці на гэтых стартах выступяць 32 спартсмены. Далучайцеся до наших суполак у сацыяльных сетках і месенджерах. Подписывайтеся на YouTube-канал тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Тут можна перагледзець любімыя праграмы, падзяліцца навінамі з сябрамі і пакінуць свае водгукі. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. Убачымся ў эфіры.
По информации Витебск-Аблгидромета, завтра по области облачно, часом опадки, дождь, мокрый снег, местами туман, ночью и раніцай у асобных районах галалёд, налипание мокрого снегу, на дорогах гололедица. Ветер паўднёва-заходні 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью -1 +4, днем +1 +6. У Витебску облачно, часом опадки, дождь, мокрый снег, слабые туманы, гололед. Ветер паўднёва-заходні 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью +1 +3, днем +3 +5.